Пятница, 17 студзеня. Вітаю, шановное спадарства. З вами Вітал Ціўчык, гэта Белсадзум. І сёння ў нас. Чарговы плявок у твар беларусам. Лукашенко заявіў, што ў Польшчу людзі не ездзяць, а таму палякі могуць закрываць апошні пункт пропуску. Грошы да сіротаў не даходзяць. Белпол перадаў люстэрку інфармацыю пра абмежаванне выплатаў для дзетак без бацькоў. Колькасць каталіцкіх парафіяў скарачаецца. Ці звязана гэта з ціскам на касцёл? Як вернікі ўспрымаюць рэпрэсіі супраць святароў? Лукашенко не зацікаўлены ў адкрыцці пунктаў пропуску на мяжы з Польшчаю. Узурпатар заявіў, што афіцыйная Варшава можа цалкам закрыць праезд, бо, цытата, «Мы туды не ездзім і нічога туды не возім». Закрануў Лукашенко і пытанне вызвалення палітвязня Анджэя Пачобута. На гэтым неаднаразова настойвалі польскія ўлады і заяўлялі, што ягонае вызваленне ёсць адной з умоваў для адкрыцця памежных пераходаў на мяжы з Беларуссю. Цяпер жа Лукашенко кажа, што афіцыйная Варшава нібыта адмовілася весці размовы пра журналіста, які адбывае 8-гадовы тэрмін зняволення. Прэс-сакратар МЗС Польшчы Павел Вронскі зняпраўдзіў такую заяву і дадаў, што Анджэй Пачобут павінен быць вызвалены. А з намі на сувязі палітычны аналітык Вадзім Мажэйка. Вадзім, вітаю. Вітанне. На вашу думку, чаму ўвогуле Лукашенко узгадаў пра палітвязня Анджэя Пачобута? Вядома, Анджэй Пачобут, я б сказаў, гэта такі проста ключ зараз ад беларуска-польскіх адносінаў. І мы бачым, што сапраўды нейкі проста аграменны затык і аграменна ідуць маніпуляцыі. Бо, скажем так, з таго, што я ведаю, мякка кажучы, Польша цягам апошняга году ішла нават на нейкія пэўныя такія дыпламатычныя крокі і нават саступкі, каб улагодзіць Менск для таго, каб спады ўсё ж таки вызвалі Пачобута і неяк нармалізавалася сітуацыя. Мы бачым, што гэтага ўсё роўна не атрымліваецца. Менск прапануе абсалютна неадэкватныя умовы. Накшталт, давайце яго абмяняем на латушку, проста не разумеючы, як увогуле працуе міжнароднае права і што Польша не можа ўзяць вось такі даць Палпалыча безадносна там просто нейкіх маральных пытанняў у прававым сэнсе. І, адпаведна, застаюцца адносіны ў тым становішчы, якім ёсць. І мы бачым, што зараз фактычна толькі што прыйшоў вялікі візіт Святланы Ціхановскай і ейнай дэлегацыі ў Варшаву, усе сустрэчы на найвышэйшым узроўні. І бачым, што Менск таксама бачыць, што Польша больш ніяк дыпламатычна тут сабе не стрыплівае. І, адпаведна, Менск таксама эту тэму актывізаваў, абурыўся, але не праглядаецца тут пакуль некага канструктыву, апроч таго, што сапраўды так зараз паспыніліся гэтыя мігранцкія атакі на мяжу, але таксама варта разумець, што гэта не толькі эта дынаміка зараз залежыць не толькі ад Менска, а яшчэ двух зразумелых фактараў. Першае, проста зіма і халодна, не надта паабегаеш па беларуска-польскіх лясах і балотах. І другое, палякі, уласна, як я разумею, дабудавалі сваю сцяну на мяжы, і гэта проста фізычна перашкаджае вось гэтаму павелічэнню плыняў міграцыі. Таму адпаведна, палякі сабе таксама ў гэтым пытанні могуць цяпер адчуваць больш упэўнена ў камунікацыі з Менскам. Прэс-сакратар МЗС Польшчы ў каментары парталу «Люстэрка» заявіў наступнае, што калі дыктатар Беларусі Лукашенко кажа, што не ведае, што рабіць з Пачобутам, то я яму адкажу, што трэба зрабіць. Перадусім трэба яго выпусціць з вязніцы. Адназначны пасыл, адназначна і зразумела. Разам з тым мы чулі, што узурпатар напярэдадні, гаворачы пра Анджэя Пачобута, закрануў тэму таксама польскіх пунктаў пропуску. Мы ведаем, што Польшча ставіць за ўмову, прынамсі, адкрыццё аднаго пункту пропуску ўзамен за вызваленне Анджэя Пачобута. Лукашенко кажа, маўляў, мы туды не ездзім, і нам это не трэба, хай хоць апошні закрываюць. Хоць мы выдатна ведаем, што людзі, нашы грамадзяне, беларусы ў пікавыя дні стаяць у чарзе на той самы Тэрасполь нават 20 гадзінаў. Ці гэта не яшчэ на сведчанне такое яскравае, плявок у твар беларусам, што узурпатару на іх напляваць на іхны лёс? Слушайте, нічога собі новина. Лукашенку наплевать на белорусу. Ми-то думали, ён про нас всіх клопотиться, а йому наплевать. Ось так дзіва. Коли серйозно, так, справді, автократи не надто тут у людях зацікавлені. Ті, хто їздять у Польщу, у Литву,
і так ўсё роўна адчуваюцца для рэжыма як такія трошачкі ворагі, трошачкі падазроныя людзі, чаго это яны сюды да нас тут ездзяць. І адпаведна так Лукашэнку іх людзей лютаць не шкада. Але калі сур'ёзна, это больш гучыць як такая вось просто рыторыка у такой хардтоку, у стрэсы, калі так Польша відавочна цісне на Менск праз гэтыя пункты пропуска на мяжы, а Менск відавочна не хоча паказваць тут сваю слабасць, а хоча сказаць, што да ўсё нармальна, да закрывайце, нам не шкада, мы тут не паддадземся на ваш шантаж. Так гэта частка такой рытарычнай і дыпламатычнай гульні. Відавочна, што колькі Лукашэнку не было пляваць на людзей, але Лукашэнку не пляваць на свае грошы і Лукашэнку не пляваць на адносіны з Кітаем, першую чаргу. А гэта тое, на што таксама ўплываюць пункты пропуска на беларуска-польскай мяжы, бо вось гэтыя ўсе бясконцы чэргі з дальнабойшчыкаў, гэта ўсё таксама праблемы для эканомікі, бо тавары прастаиваюць, людзі прастаиваюць, фуры прастаиваюць, грошы на гэта ўсё ідуць, ад гэтага даражэюць тавары, паслугі, гэта ўсё адбіваецца на эканоміцы. І, канешне, Лукашенко быў бы зацікаўлены, каб ўсё хутченька праскоквала праз мяжу і эканоміка лепш працавала. І тым больш Лукашенко зацікаўлены, каб захоўваўся нармальны таваразварот, у тым ліку па чыгунцы, каб бо ясна, што па чыгунцы ідуць в першую чаргу не тавары і не з Беларусі, і не ў Польшу, а ідуць кітайскія цягнікі ў Еўропу, ідзе кітайскі транзіт, і ў гэтым сэнсе так і Беларусь, і Польша зацікаўлены, каб гэта нармальна адбывалася, але Польша ўжо некалькі разоў дэманстравала, што так, для іх гэта такі апошні козыр, яна не гатова яго выкарыстоўваць па дробязях, але калі што, то сапраўды Польша гатова спыніць транзіт. І падчас свайго візіта ў Пекін таксама Спатаруда ясна тлумачыў кітайскім партнёрам, у тым ліку рабіў гэта публічна, што так, калі што могуць быць праблемы тут з вашым транзітам, гэта будзе за Беларусі, за якусь неадэкватных паводзінаў Лукашэнкі. І, адпаведна, гэты пункт пропуска застаюцца важным інструментам для ціску на Мінск. Тут таксама паўстае пытанне з пункту гледжання інтарэсу беларускіх грамадзянаў, каму больш шкодзяць такое кшталту санкцыі, як закрыццё пераходаў для пропуску пасажырскага аўтатранспарту. Таму што вось не так даўно, перад Новым годам, я размаўляў з дырэктарам студыі Усходняй Еўропы Янам Маліцкім і пытаўся ў яго, ці штосьці можна зрабіць вось для большай мабільнасці беларусаў, таму што таксама важна, каб беларусы не адрываліся ад захаду, нягледзячы на ўсе гэтыя дзеянні Лукашэнкі і контрдзеянні, якія вымушаныя прымяняць еўрапейскія суседзі. Ён быў вельмі скептычны ў гэтым пытанні, мяркуе, што ў той сітуацыі, калі рэжым паводзіць сябе так, як паводзіць, што нельга нічога такога моцнага зрабіць у гэтай матэрыі. Разам з тым, а на вашу думку, ці ўсё ж такі можна штосьці такое ўчыніць, каб усё ж такі мабільнасць беларусаў менш цярпела, нягледзячы на ўсе гэтыя абставіны? Безумоўна, мабільнасць беларусаў вельмі важная і вельмі важна у тым ліку у стратэгічным палітычным пункту гледжання, бо калі беларусы будуць ездзіць нават проста на адпачынак у Расію, у Кітай, а не ў Еўропу, ад гэтага стратэгічна нічога добрага з палітычнымі прэферэнцыямі беларусаў не астанецца. Але, на жаль, рэчаіснасць такая, што ўсе тыя, каму не пляваць на доўгатэрміновую перспектыву, тыя, хто лічыць прыярытэтам доўгатэрміновую перспектыву беларусаў, а не кароткатэрміновыя проста палітычныя ваганні, на жаль, не гэтыя людзі зараз прымаюць рашэнні адносна гэтых пунктаў пераходу. І сапраўды я абсалютна таксама разумею і заходніх палітыкаў, якія так і хвалюе бяспеку сваіх грамадзянаў, яны глядзяць на эмігранцкія настроі ў Еўропе. Яны таксама бачаць, што бывае, калі, як у Германіі, калі палітычныя эліты шмат год і лічаць гэтыя настроі неправільнымі, і іх так троху ігнаруеш, бачым, што гэта проста прыводзіць да росту папулярнасці правых папулістаў. Таксама нікому б не хацелася, каб быў рост правых папулістаў ці ў Польшчы, ці ў Літве. Таму таксама, да, вось гэтае мігранцкае пытанне шмат у чым прэвентыўна ставіцца наперад. Усе размовы пра тую ж мабільнасць і пра магчымасці для беларусаў часцяком тармозіцца тым, што але ж гэта нацыянальная бяспека. Так, у гэтым шмат, я б сказаў, проста такіх аргументаў, калі
ну, шчыра скажем, шмат хто не хоча бачыць шмат беларусаў у Европе. Яны прыходзяць, шмат у чым размаўляюць па-расійску, адчуваюць сябе не надта як феры, бо людзі прыязджаюць, хтось там працуе, умоўна, грузчыкам у бедронке, а хтось айцішнік, у яго ўсё добра. І, умоўна, калі яны прыязджаюць, напрыклад, там, я ведаю, і з іх вокнаў машынаў европейцы некі чуюць там рускую папсу, ім гэта непрыемна. І я абсолютно разумею таксама ўсе гэтыя аргументы. Я разумею, чаму гэтыя аргументы могуць выклікаць абсалютную абгрунтаваную злобу і адчуванне абсалютнай несправядлівасці з боку беларусаў. Ці разумеюць, што фактычна ці за дзеянне рэжыму караюць беларусаў, ці за тое, што так у саміх беларусаў не даюць ездзіць у Европу, а потым скаржацца, чаго это беларусы недастаткова еўрапейскія, чаму яны там слухаюць рускую папсу, а не еўрапейскую папсу. Гаспадарства, ці была ў іх магчымасць ездзіць на еўрапейскія фестывалі музычныя, там і слухаць. Так вось, усё гэта разумеючы, я разумею, наколькі сітуацыя складаная, непрыемная. Я разумею таксама, безумоўна, наколькі тут складаная роля і для беларускіх дэмакратычных палітыкаў, якія з аднаго боку так мусяць адбягаць інтарэсы беларусаў і відавочна мусяць і хочуць. І таксама шмат якія беларусы хочуць палепшыць сітуацыю, і разам з тым так, якія, асабліва не тое, каб маюць фізычныя рычагі ўплыву на еўрапейскіх палітыкаў. І так, калі гэтыя палітыкі прынцыпова нечага не хочуць рабіць, то складана іх гэта прымусіць рабіць. І калі таксама беларускія палітыкі пачнуць рабіць нейкія дэмаршы, то гэта таксама сітуацыю не палепшыць. Вадзім, згадалі вы раней блакаванне транзіту, як магчымы такі рычаг уздзеяння на рэжым Лукашэнкі. На вашу думку, ці беларускім эміграцыйным палітыкам таксама варта лабіяваць гэтае пытанне, ці сапраўды гэта не можа быць такім найбольш балючым пунктам для рэжыму, і, можа быць, гэта магло стацца б такім крокам, які дазволіў бы пабачыць многіх палітвязняў на волі? Гэта ўвогуле такая складаная дылема перамоваў, ціску і палітыкі, як выкарыстоўваць там моцныя інструменты, бо з аднаго боку, конечно, хочацца выкарыстаць все самыя просто хардкорныя інструменты прямо кожную хвіліну спыніць, напрыклад, парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Разам з тым, так, калі ты скарыстоўваеш моцныя інструменты хутка, то потым на далейшую эскалацыю табе не застаецца нічога ў кішэні, чым ты можаш стрымліваць надалей. І так вось бачым, калі, напрыклад, быў самыя вострыя моманты міграцыйнага крызіса, калі былі фізычныя стукненні, штурмы беларуска-польскай мяжы, так, тады было не толькі тэлефанаванне Меркель, не толькі Пернік, але была і пуга, палякі нам проста прыгрозілі транзіт перакрыць. І так, самая вострая фаза міграцыйнай крызы была спыненая. І таксама можна зразумець тых, хто лічыць патрэбным захоўваць вось такія інструменты, бо само іх існаванне таксама робіцца стрымліваючым фактарам для Мінска, так не рабіць нечага горшага, бо разумееш, што за эскалацыю можа ісці далейшая эскалацыя. І тут сапраўды такі баланс, дзе знайсці гэты момант, што за што варта прымяняць і як ціснуць, тут сапраўды няма пэўна ідэальнага адказу, але так, безумоўна, хацелася б, каб былі нейкія інструменты ў захада, якія можна эфектыўна выкарыстаць. І трэба, сказаў, працаваць над тым, каб была разнастайнасць такіх інструментаў, каб не проста захоўваць у кішэні моцны інструмент, ці не проста ўзяць яго і скарыстаць, а каб выпрацоўваць новыя інструменты. І у тым ліку гэта так, тое, што давно гаворыцца, це не сакрэт, гэта канкрэтызацыя санкцый і закрыццё лазеек, бо фармальная палітычная гучная заява, или санкцыі, ўсё, пытанне вырашана, яна працуе мала, бо трэба далей падрабязная праца юрыстаў, эканамістаў, якія могуць глядзець на тое, як санкцыі абыходзяцца, а мы бачым, што, на жаль, часцей пра гэта бачу ад нейкіх журналістскіх расследаванняў, чым ад заяваў дзяржорганаў, і сапраўды тут ёсць у які бок актывізаваць працу. Дзякуй вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў палітычны аналітык Вадзім Мажэйка. Паспрыяць вызваленню палітзняволенага лаўрэата Нобелеўскай прэміі міру Алеся Бяляцкага. З такой просьбай праваабаронцы Цэнтру «Вясна» звярнуліся да часовага паверанага ў справах ЗША ў Беларусі Пітера Кауфмана.
Калегі Алеся Бяляцкага выказалі думку, што дзеля вызвалення нобелеўскага лаўрэата можна было б выкарыстаць магчымы абмен вязнямі паміж ЗША і Расіяй. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Забойцу беларускі Лізы, 23гадоваму Дор'яну С, прысудзілі пажыццёвае зняволенне. Вырак агучылі сёння ў акруговым судзе Варшавы. Менавіта на такім пакаранні фігуранта справы настойвала абвінавачанне. Напад на беларуску адбыўся летась у ноч на 25 лютага. Злачынца прыставіў нож да горла дзяўчыны, згвалтаваў яе, душыў, а потым пакінуў непрытомную на зямлі. Ліза памерла праз 6 дзён у шпіталі. Афіцыйны Менск усё ж запрасіў Бюро дэмакратычных інстытутаў і правоў чалавека АБСЕ назіраць за прэзідэнцкімі выбарамі. Пра гэта заявілі ў Міністэрстве замежных справаў Беларусі. У БДІПЧ АБСЕ ў сваю чаргу адзначылі, што ўлады Беларусі накіравалі запрашэнне са спазненнем. Аднак пэўную дату, калі гэта было зроблена, так ніхто і не назваў. Тым часам Цэнтральная выбарчая камісія справаздачылася, што акрэдытавала больш за 450 міжнародных назіральнікаў. Улады не дадаюць фінансавання на дзяцей-сіротаў у Беларусі. Гэта вынікае з ліста Генеральнай пракуратуры да Савету міністраў, які ініцыятыва Белпол перадала выданню «Зеркала». Паводле ведомства, на 2023 год у краіне пражывала больш за 19 тысяч дзяцей-сіротаў. На кожны з іх дзяржава мае вылучыць 320-330 рублёў за год у залежнасці ад узросту. Аднак ва ўстановах, якія праверылі пракуроры, гэтыя сумы значна заніжалі. Эксперымент сарваўся. У Магілёве 11гадовы хлопчык хацеў зрабіць рэактыўную сумесь з газіроўкі. Рэалізаваць задуму ён вырашыў пасля урокаў, ідучы на прыпынак. Зараджаную бутэльку хлопчык кінуў на зямлю, аднак хімічная рэакцыя не адбылася. Ёмістасць выбухнула, калі школьнік зноў узяў яе ў рукі. Цяпер ён з дыягназам кантузія вока ў шпіталі пад наглядам медыкаў. Спадарства, яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце матэрыялы, якія рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. І да іншых тэмаў. Колькасць рымска-каталіцкіх парафіяў у Беларусі скарачаецца. Цяпер іх менш за 500. Такую выснову зрабіла выданне «Католик.Лайф» на падставе папярэдніх звестак за 2024 год. Выданне прааналізавала статыстыку, якую падавалі аблвыканкамы. Гэтак на Віцебшчыне за 6 месяцаў 2024 перасталі існаваць 9 парафіяў. У Менскай вобласці са студзеня да верасня закрылася адна парафія. Адной парафіі летась не далічыліся на Гомельшчыне. Адкрытых звестак адносна іншых рэгіёнаў пакуль няма, адзначае «Католик.Лайф». Летась у Беларусі пачалася перарэгістрацыя рэлігійных арганізацыяў, таму, каб працягнуць сваю дзейнасць, парафіям неабходна выканаць пэўныя патрабаванні. Спадарства, з намі на сувязі каталіцкі журналіст Артём Ткачук. Артём, вітаю цябе. Добрый день. Патлумач, калі ласка, чаму ў Беларусі скарацілася колькасць рыма-каталіцкіх парафіяў? Калі аб'явілі падрыхтоўку да гэтага новага закона аб рэлігіях у Беларусі, адмыслоўцы ў рэлігійных справах у Беларусі адразу казалі, што колькасць прыходаў не толькі каталіцкіх, але і, напэўна, колькасць і іншых канфесій прыходаў зменшыцца. Уся справа ў тым, што многія прыходы парафіі, яны знаходзяцца ў невялічкіх вёсачках, якіхсьці мясцовасцях, а мы ведаем тренды урбаністыкі, урбанізацыйныя ў Беларусі, вёскі скарачаюцца. І поэтому было вядома, што ў некаторых парафій, яна ёсць, гэта рэальная парафія, гістарычна яна там існавала, толькі ў гэтай вёсцы людзей не засталося. Вось. І я думаю, што беларусы цудоўна арыентуюцца ў гэтай сітуацыі, усе дзесьці на вёсках маюць блізкіх. Поэтому я думаю, што хутчэй за ўсё не варта тут шукаць нейкага там элементу ціскавасць менавіта ў гэтай канкрэтнай сферы. Просто касцёл сам бачыць, што некаторыя парафіі, яны вельмі маленькія і яны не змогуць адпавядаць нормам гэтага новага закона аб рэлігіях, бо там трэба хіба што 20 асобаў мець, которые
этих учредителяў, як яны называюцца, гэтай парафіі. А реально у многіх парафіях ну, можа і знойдуцца гэтыя 20 асобаў, але гэта часта могуць быць там вельмі старыя людзі, там, з которымі трэба падпісаць все гэтыя паперы. І мне падаецца, гэта было чаканым, што некаторыя парафіі проста юрыдычна паводле беларускага заканадаўства іх закрыюць, а паводле кананічнага заканадаўства беларускага іх проста далучаць да нейкай іншай парафіі, і святар будзе даязджаць. І такіх парафій вельмі шмат, дзе ёсць касцёл, але гэта не парафія, гэта частачка парафіі іншай, которая знаходзіцца ў іншым месцы. Гэта, і гэта, мне падаецца, тэндэнцыя не толькі беларуская, але і на захадзе, у Еўропе таксама шмат, дзе святароў не хапае, вернікаў меней, і па гэтаму адзін святар працуе для вялікай колькасці касцёлаў у наваколлі. Разам з тым, калі мы кажам пра парафіі ў сельскай мясцовасці, магчыма, я памыляюся, але мне падаецца, што нярэдка яны маюць, напрыклад, патронаў святых паводле пэўных святыняў, касцёлаў, якія, магчыма, некалі былі ў вёсцы, але потым былі разбураныя камуністамі, ці праз вайну, ці яшчэ штосьці. І ў нейкім сэнсе існаванне такой парафіі, хай сабе нават і сімвалічна, працягвае прыгожую традыцыю. Ці праз вось такія адміністратыўныя рашэнні не губляецца гэтая традыцыя? Магчыма, я пагадзіўся, што было б добра, каб гэтыя парафіі там існавалі хаця б на паперы. Аднак я не буду, можа быць, так хаваць, што для мяне гэта агулам такі балючы працэс. Шмат ж касцёлаў у Беларусі, которые ў вёсках стаяць, калісьці былі вялізнейшыя парафіі, а цяпер там няма людзей. Я, ведаеце, умоўна кажучы, мне прыгадваецца касцёл у Старых Васілішках на Гарадзеншчыне, ці у Ляцку, недалёка ад Шчучына. Вялізнейшыя неагатычныя касцёлы пачатку 20-го стагоддзя. І людзі калісьці яшчэ 100 гадоў таму, там на фэсты збіраліся тысячы людзей. А сёння, вось у тым жа Ляцку, ці ў тых жа Старых Васілішках, там лаўкі не поўныя гэтых людзей. Балюча на гэта глядзець, што, вось гэты урбанізацыйны працэс, вёскі, выміранне, што там няма моладзі, няма дзетак. Дастаткова запытацца любога святара, вясковага, якіх чыннасцяў ён выконвае болей? Пахаванняў ці хростаў? І відавочная статыстыка. Вось, поэтому сумна, што так адбываецца. Так ёсць. На жаль, гэта тэндэнцыя, я не бачу, каб яна змянілася ў бліжэйшы час, нават калі ў Беларусі адбудуцца нейкія такія структурныя істотныя змены. У гэтым кантэксце, калі мы гаворым пра скарачэнне колькасці парафіяў, ці гэта перакладаецца на скарачэнне колькасці каталіцкіх вернікаў у Беларусі? Вось тут мне цяжка сказаць. Некаторыя святары, калі я размаўляю, кажуць, што секулярызацыя ў Беларусі адчуваецца. Людзей меней. Нават у некаторых вялікіх парафіях людзей меней. З іншага боку, з некаторымі святарамі размаўляеш, которые вядуць актыўную душпастырскую такую дзейнасць сярод людзей, вельмі у іх шмат усяго ў парафіях адбываецца. У іх колькасць людзей расце. Поэтому вось у такім, можа быць, такім падыходзе, агулам каталікоў робіцца болей ці не болей. Мне падаецца, што застаецца на адным і тым жа ўзроўні, а вось якія гэтыя каталікі, скажем так, па якасці, можа, гэта не зусім прыгожа гучыць. Аднак, вось я чытаў некалькі аналітычных матэрыялаў, заснованых на сацыялагічных апытаннях у Беларусі дзяржаўных адносна рэлігійных. Там, в прынцыпе, я думаю, ім можна давяраць, наколькі людзі там вераць у Бога, не вераць, ходзяць у храм ці не ходзяць. І тэндэнцыя, мне падаецца, апошнія 20 гадоў наступная, што колькасць актыўных вернікаў, яна пакрысе павялічваецца, актыўных. Гэта тыя, которые ходзяць там кожную нядзелю у касцёл, которые прымаюць актыўны ўдзел у розных мерапрыемствах. А разам з тым, колькасць людзей, которые агулам цьмяна ставяцца да рэлігіі, да рэлігійных справаў, яна павялічваецца. То бок, адначасова касцёл сціскаецца, а ўнутры ён расціскаецца ў нейкім сэнсе. Такія два супрацьлеглыя працэсы. Я са свайго досведу гэта таксама бачу, што ёсць вельмі шмат свецкіх супольнасцяў, свецкіх
рухаў, вельмі шмат свецкіх рэчаў робіцца ў касцёле. Ну, умоўна кажучы, я ў адным з інтэрв'ю калісьці прыводзіў прыклад, я калісьці знайшоў такі зварот святой памяці кардынала Свёнтыка з пачатку 2000-х гадоў. І ў гэтым звароце кардынал напісаў, што якаясьці моладзь арганізоўвае якісьці выезд там у Еўропу, якісьці там а-ля рэлігійны моладзевы, без дазволу біскупа нельга нічога рабіць. Ну, у сучасных умовах гэта ўжо цяжка ўявіць, што біскупы будуць звяртацца. Вельмі шмат робяць свецкія. Колькасць святароў змяншаецца, вось пінскую семінарыю ўжо юрыдычна анулявалі, закрылі, але разам з гэтым, вось мне падаецца, свецкія прабуджаюцца. Быў жа ж у касцёле год свецкіх, по-моему, год ці два таму. Вось, поэтому і агульны сінадальны працэс, который ў касцёле адбываецца, ён надае новую такую хуткасць вось у ядры гэтым касцёльным. А вядома, што на перыферыях людзі, што значыць я католік? Можна запытацца, што значыць быць католікам? Калі вы былі апошні раз у касцёле, як вот гэтае абазначэнне сябе, саямленне з каталіцызмам уплывае на ваше жыццё? Вось ты кажаш пра свецкіх вернікаў. Разам з тым, калі мы гаворым пра пастараў, пра святароў, мы бачым, што навіны пра пераслед ксяндзоў у Беларусі выходзяць далёка за межы нашай краіны. Недаўна нават асабіста прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда асуджаў страшны вырак адносна ксяндза Генрыха Акалатовіча, 11 гадоў пазбаўлення волі. Ведаем таксама, што вернікі ў Беларусі і беларусы-каталікі ў эміграцыі не вераць вось у гэтае страшнае абскарджванне адносна ксяндза Анджэя Юхневіча, якога затрымалі з палітычных матываў, а цяпер выстаўляюць абвінавачванні, звязаныя з педафіліяй. Разам з тым, вось у атмасферы ціску, у атмасферы страху, як ты ацэньваеш, як гэта ўплывае на публічнае вызнаванне веры і на каталіцкае жыццё ўнутры нашай краіны? Першыя хрысціяне яшчэ ў першым, другім, трэцім стагоддзях, калі былі моцныя ганенні, ёсць такая вядомая фраза «Кроў мучанікаў, семя хрысціян». Баліць мне сэрца за нашых святароў, баліць сэрца за ўсіх святароў, которые прайшлі гэты ціск, арышты, суды. Вядома, што баліць сэрца ввогуле за кожнага чалавека. Калі чалавек церпіць, гэта заўжды баліць сэрца. І што ж мы можам у гэтай сітуацыі зрабіць? І вось мне падаецца, беларусы цудоўна разумеюць, што адбываецца, асабліва каталікі. Дастаткова адкрыць лакальныя СМІ раённыя і паглядзець, наколькі асвятляецца жыццё, што робіць, напрыклад, праваслаўная царква з усёй павагай да праваслаўнай царквы і што робіць каталіцкі касцёл. Многія рэчы, мне падаецца, на маю думку, которые робяцца ў касцеле, яны адмыслова не асвятляюцца у лакальных дзяржаўных СМІ ў Беларусі. Пра касцёл замоўчваецца. Касцёл па-ранейшаму, пра канкардат уже забылі ўсе. Калі быў Габар Пінтер нунцый у другой палове 10-х гадоў, ён казаў, што, можа быць, за маёй кадэнцыі падпішам канкардат, а цяпер пра яго ўвогуле гаворкі не ідзе. Поэтому людзі, я думаю, тыя, хто унутры касцёла блізка, вось яны блізка дзейнасці касцёла, яны рэальна ім жывуць, яны, конечно, адчуваюць такі ціск, яны адчуваюць, такое прыналежнасць да пэўнай сацыяльнай групы, которая афіцыйнай дзяржавай трымаецца на дыстанцыі, которая подазроны, супрацоўніцтва з которой трэба некалькі разоў абдумаць, ці трэба з імі супрацоўнічаць і гэтак далей. Разам з тым, мне падаецца, што нейкі статус-кво пасля 20-го года ўжо усталяваўся, і все-таки вось стрикта рэлігійнай дзейнасцю людзі ўнутры Беларусі могуць займацца. І дзякуй Богу, ёсць пілігрымкі. Дзякуй Богу, ёсць всякія рэкалекцыі, фэсты, не ведаю, з'езды, розныя свецкія рухі дзейнічаюць. І мне падаецца, што на дадзены момант, не гледзячы на гэты ціск, на такое, можа быць, дэпрэсіўны настрой агулам,
прастора для дзеяння ёсць. І я па шчырасці нават часам здзіўляюся тым ініцыятывам, которые унутры касцёла ў Беларусі паўстаюць ад свецкіх, ад людзей. І я так часто сабе думаю, боже, ну такія вось цяжкія часы, цяжкія, цёмныя такія, а такія прыгожыя, светлыя ініцыятывы паўстаюць. Пагэтаму вось, калі я ўзгадваю пра вось нашых святароў, пра ксяндза Генрыха, пра ксяндза Анджэя, я заўжды так унутры сябе кажу, ну, кроў мучанікаў семя хрысціян. Мы мусім вось іх ахвяру як бы перарабіць у нешта добрае. Арцём, дзякуй табе вялікі за гэты расповед, за твае думкі, меркаванні. З намі на сувязі быў каталіцкі журналіст Арцём Ткачук. Спадарства, а цяпер рубрыка «Белсат онлайн», у якой мы прэзентуем працу нашых калегаў з сацыяльных сетак. Украіна прыняла новыя захады дзеля ўзмацнення мяжы з Беларуссю. На адным з участкаў дарогі, што злучае дзве дзяржавы, украінскія сілы перагарадзілі трасу масіўнымі валунамі. Кадры, апублікаваныя на YouTube-канале «Белсат Шортс», наглядна дэманструюць, што акрамя каменных блокаў на мяжы ўсталяваныя супрацьтанкавыя вожыкі, сігнальныя слупы і калючы дрот. Це україно-білоруський кордон. Ось там вже видніється Білорусь. Ось там, де їхня вишка. Актор Аляксей Сапрыкін, як удзельнік беларускага фальклорнага ансамблю, аб'ехаў шмат краінаў і дабраўся ажно да паўднёвай Карэі. Што робіць беларускую мову такою мілагучнай і чым адметнае пачуццё гумару беларусаў, глядзіце ў новым выданні «Мова на нова» на нашым YouTube-канале «Белсат Лайф». Анонс гутаркі можна пабачыць у нашым тыктоку. Ведаеце, я вось недавно подумаў, што для тых, што гаворыць у штодзённым жыцці па-беларуску, вось калі закрануць эту тэму мовы, так? Ну вось мы знаходзімся ў эміграцыі, хто у якой краіне, але ва ўсіх гэтых краінах ёсць адно падабенства. Дзяржаўная мова там не беларуская. І ў Беларусі дзяржаўная мова, як бы яна афіцыйна была беларуская, але, рэальна яе было вельмі мала, і я як бы ў гэтым плане не адчуў нейкіх зменаў каласальных, толькі прыйшлося, не прыйшлося, было маё жаданне вывучыць новую замежную мову для мяне. Увогуле я лічу, што ведаць мовы класна, патрэбна, важна і нават расейскую. Слухайце, ведаць расейскую, але не перабольшвайце з ёй. У Петрыкаве незвычайны выпадак выратавання жывёліны. Сабака апынуўся ў пастцы ў жалезабетоннай трубе, адкуль не мог выбрацца самастойна. Паводле прэс-службы МНС, ратавальнікі аператыўна прыбылі на месца здарэння і з дапамогаю гідраўлічнага інструмента вызвалілі палоннага. На шчасце, сабака не пацярпеў і не меў патрэбы ў ветэрынарнай дапамозе. Глядзіце відэа ў нашым інстаграм-канале. А тым часам у Менску трое мужчынаў вырашылі выкрасці аўтамабільны рухавік і выславіліся не толькі злачынствам, але і яго арыгінальным выкананнем. Каб даставіць матор у пункт прыёму другаснай сыравіны, яны спачатку выкарыстоўвалі люльку, а затым вазок. За рухавік зламыснікі выручылі 50 рублёў, хоць рэальныя страты ўладальніка аўтамабіля склалі больш за 1500 рублёў. Цяпер мужчынам пагражае крымінальная адказнасць. Крадзеж трапіў на відэа, якое вы можаце пабачыць на нашай старонцы ў Фэйсбуку.
Гаспадарства, дзякуй за прагляд нашага выдання. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, подписывайтеся на наш YouTube канал, ставьте уподобание и покидайте комментарии. Воли и миру вам!